Ужо толькі з пачатку гэтага года супрацоўнікі міжраённага аддзела па вышуку ДАІ управлення ўнутраных спраў брэсцкага аблвыканкама выявілі 27 транспартных сродкаў, якія выклікалі ў іх падазрэнні ў падробцы так званых ідэнтыфікацыйных кодаў ВІН. У 9 выпадках подозрений подтвердились. В наш РЭО непосредственно предоставляется большое количество транспортных единиц, то есть с течением времени видно, где уже в месте должного расположения ВИН-номера имеются следы, скажем так, постороннего воздействия, имеются, скажем так, незаводские швы, не характерные для завода-изготовителя, крепят ту же панель, на которой нанесена деталь. Это рельефное обозначение, имеются посторонние штрихи. Также на самой детали, на которой нанесено рельефное обозначение, могут иметься посторонние, скажем, такие элементы, как шпатлевка. Вот. Краска нанесена, не предусмотренная заводом-изготовителем, значительно отличается от краски остальной части автомобиля. При выявленні таких падробак аўтамабіль абавязкова трапляе ў следча-аператыўны аддзел раённага аддзела ўнутраных спраў. А для аўтаўладальніка пачынаюцца праблемы да той пары, пакуль спецыялісты не адкажуць на ўсе праблемныя пытанні. І нават пасля гэтага існуе варыянт, што аўтамабіль можа быць канфіскаваны па розных прычынах. Гэта так званы залогавы ў банкаў аўтамабіль з России, скрадзены і з перабітымі нумарамі ад аўтадонара. Наиболее народные автомобили Audi, C3 кузов, C4 кузов, вот, Audi, Passat, B3, B4 Passat, иногда проскакивают B5. Если говорить Audi A6 модификации, это в C4 кузове, в C5 кузове, гольфы, вторые, третьи гольфы, то есть модификации. Вот. Ну, в основном народные автомобили, те, которые пользуются спросом, в основном, скажем так, являются проблемными. Был выявлен автомобиль Lexus, вот, 2016 года выпуска, то есть приехал новый с автосалона, было установлено, что видоизменен номер кузова. Усе так званыя праблемныя аўтамабілі трапляюць на экспертызу ў Дзяржаўны камітэт судовых экспертыз Беларусі па Брэсцкай вобласці. За мінулы год іх было праведзена звыш 500. У 50 выпадках факты змянення нумароў пацвердзіліся. Из этих 50 автомобилей порядка 25 было установлено содержание и значение первичных данных для данных автомобилей. То бишь были установлены первоначальные номера, с которых автомобили были изготовлены. То бишь автомобилей доноров для данных транспортных средств. Из факторов, конечно, хотелось бы отметить сейчас небольшое снижение по данному направлению, поскольку основной бум пришелся на факт, когда ввозились с Российской Федерации автомобили, это где-то 2014 год, 2015 год. Также был значительный всплеск автомобилей, когда поднималась таможенная пошлина и ввозились автомобили со стран Балтики. І парада тым, хто збіраецца стаць аўтаўладальнікам. Аўтамабіль у добрым стане не можа каштаваць у 2 разы танней, чым у сярэднім па рынку такой жа мадэлі. Набывае транспартны сродак, неабходна папрасіць дакументы ў прадаўца і самастойна зверыць ідэнтыфікацыйныя нумары. Гэтыя элементарныя правілы дапамогуць не трапіць на вуду аўтамахляроў і пазбегнуць далейшых непрыемнасцей. Юрый Печур, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».